Добрый день усім добрым людям. 8% показывае у нас ёмістасць батарэі, якая дазваляе ехаць. Таму мы прыехалі на станцыю 120 кВт і паспрабуем... Ой, я не то ўзяў. Паспрабуем зарадзіцца. Калі паглядзець такую магутнасць, я бачу упершыню 104 кВт. Вось 8% яна показвае. Магутнасць тока 293, напруга 356. Гэта зразумела. Пойду гляну, што паказвае у машынцы. Машынка. Машынка нам паказвае, што 11 км за хвіліну і магутнасць 102 кВт. І вось каб нам зарадзіцца да 80%, трэба гадзіна і 15 хвілін. Ну, пачекаем, паглядзім, што атрымаецца. За 2 хвіліны магутнасць дасягнула 109 кВт. І я закачаў 5%. Пасля 5 хвілін пачало зніжацца. Магутнасць пачала. Было 109, потым 107, зараз вось 105, 104 нават. Але як хутка мы заліліся, 24%. Всяго лишь за 7 хвілін. Праз 12 хвілін ўжо 110 кВт. Магчыма, его батарэйка прагрэлася, але станцыя дазваляе 120 даваць. Мы зараз на 110. А машына рэгулюе ток зарадкі батарэйкі 36%. Вось гэта магутнасць 110 кВт. Только як сказаў 110, як уже стала 112 амаль кВт. 22 кВт залілося за 12 хвілін. Калі стаяць побач з гэтай адтулінай вентыляцыйнай, то тут такі паветра градусаў 50 яна нагрэлася. Памацаў сам каннектар, ледзь цёплы, а зараз праз яго ідзе 112 кВт, 302 ампера. Гэта пакуль рэкорднае паказанне, 113 кВт. І машынка кажа 113 кВт, 12 км за хвіліну. Новы рэкорд 114 кВт. Але і 115 дасягальна, 53%, і ўсяго за 18 хвілін. За 20 хвілін мы залілі 50% батарэю, было у нас 58. Магутнасць меней за 100, яна не зніжалася. І што яшчэ цікавае, пачало смярдзець нагрэтым электронным абсталяваннем ад зарадкі ад гэтай. Калі стаяць побач, то такое, як быццам бы трансфарматор грэецца. Толькі праз 26 хвілін на 72% стала магутнасць меней за 100 кВт. Магчыма, гэта аўто абмежавала, альбо сама зарадка. Яна нагрэлася, бедная, і не можа больш выдаваць. За паўгадзіны мы амаль цалкам зарадзілі аўто, 79%. Магутнасць зараз вось да 79 кВт і паступова пачала зніжацца. Гэта дастаткова хутка, за 30 хвілін ад 8% до 80%. Гэта вельмі добра. Не параўнаць тое, што раней было на кітайскім GPT. Засталося крышку і будзе, вось, калі ласкаў, 80%. Зараз павінна спыніцца. Маем наступны вынік. За 32 хвіліны мы засмакталі 54 кВт. Гэта проста цуд.